Ратуюць цытаты з паэтаў у соцсетках, на сценах у дзевак узросту Джульетты. Нечага гэта, напэўна, прыкмета, магчыма, узросту спякотнага лета. Хто? Все гэтыя людзі хто? Што? Не так са штанамі, што? Вось малец той самы, які у слоіку вось мазгі. Любіш, адпусціш ты тэст на ўзрост душы. Ратуюць пікантныя фотапартрэты, тэксты навіны з салёным сюжэтам. Ратуюць ад прагі жыцця, ратуюць ад сэрца біцця. Хто? Все гэтыя людзі хто? Што? Не так са штанамі, што? Хто? Все гэтыя людзі хто? Што? Не так са штанамі, што?